Падчас бадай самага масавага пратэсту за апошнія 25 гадоў у Віцебску некаторыя асобы спрабавалі выкарыстаць акцыю для праслаўлення Расіі. Падтрыманне пратэстуючых падобныя заявы не атрымалі, а эксперты задумаліся, што гэта было правакацыя асобных людзей ці спраўджванне настрою беларусаў. Валерий Руселик. По-русски, блядь! Ура! Что, никого нет русских? Некий несвязанный человек. Россия! Ура! Мясцовыя правакатары ці засланыя з-за ўсходняй мяжы казачкі. Адзінага меркавання адносна трох мужчынаў, якіх напярэдадні. Адзінага меркавання адносна трох мужчынаў, якія напярэдадні спрабавалі падбухтурыць удзельнікаў маршу недармаедаў у Віцебску славіць Расію, няма. Міліцыя ж ані на правакацыйныя лозунгі, ані на расійскую вайсковую форму аднаго з правакатараў не зрэагавала, а таму няма і меркавання афіцыйнага. Тут важен баланс, важно не переоценивать и не недооценивать. Мы видели, что это было пару человек, что их никто не поддержал, что это какие-то маргинальные личности, за которыми не было ничего, не чувствовалось ни организации, ни силы. Поэтому чрезмерно бояться и кричать на данный момент это неадекватно. Аднак і прывесці пару дзясяткаў гастралёраў, каб учыніць тут крымскі сцэнар, пра што, дарэчы, гаварылі і правакатары на віцебскім мітынгу, таксама вялікай праблемы няма. Абласны цэнтр фактычна мяжуе з Расіяй, ды і ў пошуках заробку да ўсходніх суседзяў ездзяць многія мясцовыя жыхары, стомленыя беларускай няшчыміцай. Дык можа і сапраўды горад на дзвіне мае ператварыцца ў беларускі Крым ці Донбасс. Все же зависит, какие средства и силы будут вкладывать в это мероприятие. Не дай бог, конечно. Я поддерживаю Путина, что он Лукашенко держит тут. Я боюсь на камеру говорить такие вещи. Если вы имеете в виду перейти на сторону там России, нет. Я думаю, что мы независимы, они независимы. Просто помогать друг другу. Я, конечно, был бы рад, если бы объединились. Почему? Потому что, как ни крути, белорусы, россияне, украинцы, одна славянская нация. Зрэшты, разгойдваць сітуацыю дагэтуль неідэнтыфікаваныя асобы намагаюцца і ў Гомлі. Словы «спасибо Путину» і «Россия нас спасет» гучалі і з трыбуны тамтэйшага маршу недармаедаў 19 лютага. Аднак асноўная маса гомельскіх пратэстоўцаў прарасійскія лозунгі таксама не падтрымала. А вось «Жыве Беларусь» раз-пораз скаланала паветра. Зрэшты, шматтысячныя праўкраінскія маршы праходзілі і ў пазней акупаваным Донецку. А таму пытанне, чаму беларускія сілавікі, улічваючы балючы досвед суседзяў, не гасяць першыя правакацыйныя іскры магчымага пажару, застаецца актуальнае. Они не знают, как на них реагировать. Задержать их, но вот 6 нодовцам они выдали штраф, то есть они пытаются относиться как и к другим. К тем, кто кричал там «Слава России» к 3, там посадить формальных не за что. Поэтому они, наверное, просто скидывают это, пока приказа от главного нету, от самого высокого лица, то зачем нам создавать информационные поводы. Вось толькі скінуўшы адказнасць сябе сёння, ці не занадта высокай можа стацца адказнасць заўтра. Валерий Руселик, Белсат.